Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Учора, 13 снежня, у Брэсце на пасяджэнне Совета министров союзной державы российский премьер Дмитрий Медведев намаляваў свое бачанне двух шляхоў працягу ці паглыблення інтэграцыі Беларусі і России ў межах союзной державы. Так ён і назваў іх два гэтых шляхі. Адзін кансерватыўны, другі прасунуты. І вось гэты асабліва прасунуты шлях, якім прапаноўвае Беларусі ісці Дмитрий Медведев, ну, вельмі, скажем так, калі не напалохаў, то насцярожыў большасць беларускага істэблішмента. Пра тое, у чым пагрозы гэтага прапанаванага Медведевым для Беларусі шляха інтэграцыі з Расіяй, мы пагаворым сёння з кіраўніком Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсением Сівіцкім. Добрый день, Арсений. Добрый день, Зміцер. Арсений, ну вот давайте з самага пачатку. Ўсё ж таки гэтая прапанова, якая, ці я не ведаю, як бачанне Медведевым нашага далейшага інтэгравання ў межах саюзнай дзяржавы, яно было, ну вот, прыйшоў час пра гэта пагаварыць, ці гэта такі спантанны адказ на, я не ведаю, там, пікіроўку, спрэчку ў Петербургу Лукашэнкі і Пуціна? Ну, з аднаго боку, я магу пагадзіцца, што ну, хутчэй за ўсё гэта не адказ, а гэта проста працяг таго ланцужку, які быў зададзены Владимиром Путиным. Вот якраз падчас гэтай эмацыянальнай спрэчкі паміж прэзідэнтамі. Ён як бы таксама сказаў пра тое, што калі мы кажам пра роўныя умовы для суб'ектаў гаспадарання, пра расійскія ўнутраныя цэны на нафту і газ, то гэта зусім іншы ўзровень інтэграцыі. Ну, і тут ён таксама, па сутнасці, паўтарыў свой месседж, які ён зрабіў яшчэ ў пачатку 2000-х. У 2002 годзе. Так. Таму, ну, нічога новага. А потым на наступны дзень падчас запланаваных перамоў наконт кампенсацыі за падаткавага манёвра такі ж самы ультыматум паставіў віцэ-прэм'ер расійскі Дмітрый Козак, і ён падкрэсліў, што як бы такія перамовы яны магчымы толькі ў выпадку, калі будуць прыняты нейкія прынцыповыя рашэнні на шляху паглыблення беларуска-расійскай інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы. Ну і па сутнасці Медведев ён гэты ультыматум паўтарыў, але ў больш такой мяккай форме. І ну, сапраўды, гаворка ідзе пра рэвізію так званай саюзнай дамовы, якая была прынята ў 1999 годзе, але так і не была даведзена да лагічнага канца. Яна прадугледжвае, па сутнасці, стварэнне канфедэратыўнай дзяржавы з адзіным ваенна-палітычным і фінансава-эканамічным цэнтрам у Маскве. А гэта прадугледжвае не толькі стварэнне такіх інстытутаў, пра якія казаў Медведев, як там, напрыклад, адзіная мытня ці адзіны эмісійны цэнтр, то бок адзіная валюта, але таксама ўвядзенне пасады прэзідэнта саюзнай дзяржавы, стварэнне канстытуцыі саюзнай дзяржавы, стварэнне агульнага войска з адзіным цэнтрам камандавання. Ну і на самой справе, калі адсочваць дыскусіі
таких каля крэмлёўскіх палітолагаў, то ну як ужо там некалькі месяцаў яны кажуць пра тое, што для Расіі гэта такі спосаб зараз знайсці нейкі новы сацыяльны кантракт з насельніцтвам, то бок посткрымскі кантракт, ці как яго называюць, крымскі кансэнсус больш не працуе, і гэта відавочна па актуальнай расійскай сацыялогіі, бо ўсё больш і больш расейцаў аддаюць сваю ўвагу сацыяльна-эканамічным праблемам. І так як расійскія ўлады не здолеюць вырашыць тыя структурныя эканамічныя праблемы у расійскай эканоміцы, якая ну, па сутнасці і з'яўляецца галоўным фактарам дэстабілізацыі ўсёй сістэмы сёння у Расіі, то хутчэй за ўсё новы кантракт ён таксама будзе геапалітычным па свайму зместу. То бок расійскае руководство павінна прадэманстраваць новы геапалітычны поспех. Ну і гледзячы на развіццё падзей, відавочна, што вось адзін з такіх поспехаў гэта як бы вось рэвізія і давядзенне да лагічнага канца праекта саюзнай дзяржавы. Што мы маем на ўвазе дадзеным выпадку пад давядзеннем да лагічнага канца? Гэта, як сказаў некалі Путін, welcome у Расію 6 губерніямі, 6 абласцямі, уключаючы Мінск, ці што? Ну, па сутнасці, ёсць некалькі сцэнароў, якія расейцы ўжо таксама агучылі. Гэта ці інкарпарацыя у Расію 6 абласцямі ці нейкім адзіным суб'ектам, як, напрыклад, Татарстан мае такі самы статус, з захаваннем, з фармальным захаваннем пэўных характарыстык суверэнітэту, але з перадачай асноўных характарыстык і функцый у наднацыянальны цэнтр прыняцця ваенна-палітычных і фінансава-эканамічных рашэнняў, які, ну, відавочна будзе знаходзіцца ў Маскве, ў Крамлі. Ну, то есть фактычна мы гаворым зараз пра перспектыву страты суверэнітэту і незалежнасці. Так і ёсць. Вот ты узгадаў пра тое, што быў падпісаны ў 1999 годзе гэты дамова пра стварэнне саюзнай дзяржавы. Тады былі ўсе прапісаныя там вот гэтыя пункты, імкненне да увядзення адзінай валюты. Дарэчы, менавіта на гэтым пункце Александр Лукашенко настойваў асабліва і прыпісвае сабе аўтарства вот гэтага пункта. Потым там адзіная мытня, ну і далей вот ўсё тое, пра што зараз сказаў Медведзеў, і што нас зараз так узбудзіла. Чаму яно нас так вот узрушыла, бо гэта ж было ўсё прапісана ў дамове 99-го года. У 99-м годзе не ўзрушывала, а зараз на табе. Ну, тут ёсць некалькі прычынаў. Першае, палітычнае, вельмі сур'ёзна змяніліся ўмовы у Расіі, унутрыпалітычныя ўмовы ў самой Расіі напрыканцы 90-х гадоў. Нечакана пераемнікам Ельцына стаў Владзімір Путін, і ну, калі вось браць такую канспіралагічную версію, то як бы праект саюзнай дзяржавы гэта быў такі спосаб для Александра Лукашенка, які тады быў вельмі папулярны сярод і часткі расійскай эліты і сярод расійскага насельніцтва, перабрацца ў Крэмль, у Маскву і стаць прэзідэнтам саюзнай дзяржавы. І тут нечакана гэтую гульню нам сапсаваў спадар Беразоўскі, які пачаў прасоўваць... То есть вот это была такая дамова, такая
палітычна-сацыяльная дамова Лукашэнкі і Ельцына, што яны робяць такую саюзную дзяржаву як трамплін для Лукашэнкі перабрацца ў Крэмль. Ну так, то бок, ну відавочна, што як бы была і падтрымка пэўных колаў расійскіх элітаў. Я не думаю, што як бы сам Ельцын гэты праект падтрымліваў, то бок хутчэй за ўсё былі іншыя людзі, там, напрыклад, Прымакоў, але ну, мы бачым, што гэтую гульню перайграў гаспадар Беразоўскі, які вось прасунуў Пуціна ў якасці пераемніка Ельцына. І як толькі Владзімір Пуцін прыйшоў да ўлады, пачаліся праблемы з саюзнай дамовай. Па-першае, у 2002 годзе, здаецца, калі здарыўся першы газавы канфлікт, аказалася, што як бы інтарэсы Газпрома яны іграюць выключную ролю у цяпер новай знешняй палітыцы Расійскай Федэрацыі не толькі у дачыненні да заходніх партнераў, а нават да сваіх хаўруснікаў. І калі там саюзная дзяржава прапанавала такі шлях больш-менш роўнай ці раўнапраўнай інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы, і тады яшчэ Александр Лукашенко прапаноўваў нейкія варыянты, то Пуцін як бы пераглядзеў сутнасць гэтай саюзнай дамовы і прапанаваў вельмі жорсткі варыянт, то бок ці вы ўваходзіце 6 абласцямі, ці ну, нейкім адзіным суб'ектам, і нават без захавання вось гэтых фармальных характарыстык суверэнітэту. І, ну, безумоўна, на гэтым быў пастаўлены крыж, я маю на ўвазе на далейшай інтэграцыі з Расіяй у межах саюзнай дзяржавы, і таму сёння кажуць, што не існуе ніякай саюзнай дзяржавы, гэта толькі праект, гэта ну, нейкае такое імкненне. Але мы бачым, што Расія як бы пераглядае сутнасць гэтай дамовы вельмі сур'ёзна, як з пункту гледжання апошніх военно-палітычных крокаў, так і фінансава-эканамічных. Як бы сутнасць дамовы вельмі была простая, калі Лукашенко яе распрацоўваў. Ідэя была ў тым, што Беларусь адмаўляецца ад інтэграцыі з НАТО і Еўразвязам, абавязваецца прымаць удзел у інтэграцыйных працэсах разам з Расіяй на постсавецкай прасторы. Больш таго, забяспечвае абарону Расіі на заходнім стратэгічным накірунку, а за гэтае Расія ну, па сутнасці субсідуе беларускую сацыяльна-эканамічную мадэль з дапамогай так званых інтэграцыйных зніжак на энерганосьбіты, дае як бы нейкую фінансавую дапамогу неабмежаваную, ну і таксама забяспечвае доступ для беларускай прадукцыі на расійскі рынок неабмежаваны. Мы бачым, што вось гэтыя ўсе тры прывілегіі эканамічныя, якія былі прадугледжаны духам саюзнай дамовы, яны зараз не выконваюцца і не выконваюцца расейцамі. Больш таго, калі паглядзець на ваенна-палітычныя рэчы, то таксама тут адбываюцца пэўныя змены, якія дэманструюць, што Расія больш не ўспрымае Беларусь як роўнага ваенна-палітычнага хаўрусніка. Яна больш не залежыць ад Беларусі ў справе забеспячэння сваёй ваеннай бяспецы на заходнім накірунку. Ну і то бок і мы страчваем па сутнасці ўсе нашыя казыры у размове з Крамлём. Я перарвемся на невялічкую паузу. 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, у мяне ў гасцях Арсеній Сівіцкі, сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы, і мы абмяркоўваем прапанову Медведзева аб паглыбленай інтэграцыі Беларусі і Расіі.
Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко выказаў думку, што пад выглядам глыбокай інтэграцыі Масква хоча інкарпарыраваць Беларусь у склад Расіі. Я разумею гэтыя намёкі. Атрымайце нафту, але разбурыце краіну і уступіце ў склад Расіі, заявіў Лукашенко на прэс-канферэнцыі для расійскіх журналістаў у пятніцу ў Мінску. Для чаго такія рэчы робяцца, ці падумалі вы пра наступствы, сказаў Лукашенко. Ён жа на гэтай сустрэчы з расійскай медыйнай супольнасцю чарговы раз анансаваў сваю сустрэчу з Уладзімірам Пуцінам. Ён выказаў спадзяванне на хуткае вырашэнне праблемных пытанняў у дачыненнях Беларусі ды Расіі, а таксама запэўніў прысутных у тым, што інфармацыйныя нагоды ён забяспечыць, паведамляе газета «Беларусь сегодня». Расійская Федэрацыя і Беларусь дамовіліся працягнуць кансультацыі па пытаннях кампенсацыі Беларусі за падатковы манёвр у расійскай нафтавай галіне з улікам далейшага будаўніцтва саюзнай дзяржавы. З такой заявай перад расійскімі журналістамі выступіў першы віцэ-прэм'ер Расійскай Федэрацыі, ён жа міністр фінансаў Анатоль Сілуанаў. Патрыарх маскоўскі ўсяе Русі Кірыл накіраваў свае лісты кіраўнікам памесных праваслаўных цэркваў папу рымскаму, генеральнаму сакратару ААН, звярнуўшы ўвагу на масавае парушэнне правоў і свабод духавенства і вернікаў праваслаўнай царквы маскоўскага патрыархата ва ўкраіне. Пра гэта паведамляецца на сайце аддзела знешніх царкоўных сувязяў РПЦ. 13 снежня падчас спецаперацыі забіты Шарыф Шекат, тэрарыст, якога падазраюць у стральбе на калядным кірмашы 11 снежня, у выніку якой 3 забітых, 13 пацярпелых. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маім госцем, кіраўніком Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеніем Сівіцкім, мы абмяркоўваем прапанову Дмітрия Медведева да Беларусі да паглыбленую інтэграцыю з Расіяй у межах саюзнай дзяржавы. Арсеній, вот мы зараз загаварылі пра тое, што дапамога фінансавая ўжо шмат гадоў ідзе з боку Расіі і Беларусі. Мы ўжо там чуем пра, што за ўвесь час там 200 мільярдаў там ці колькі там долараў было укладзена Расіяй вот у падтрымку эканамічнай мадэлі беларускай. Тым не менш, і гэта сапраўды я чую ўжо не адзін раз, і сёння яно ў чарговы раз прагучала ад кіраўніка Беларусі. Па яго словах, вось калі мы, да прыкладу, вот я цытую, 4-5 мільярдаў атрымалі крэдытаў, то кожны год мы за абслужванне гэтых крэдытаў платім 1 мільярд 200 мільёнаў долараў. То есть нам не дае ніхто просто так, вот на, Арсеній, табе грошай, ідзі, гуляй, мне нічога вяртаць не трэба. Мы бярэм звычайны крэдыт, прычым нават не проста звычайны. Калі палічыць, от сыходзячы з гэтых лічбаў названых Лукашэнкам, то нам даюць крэдыт пад 20% гадавых. Выбачайце, дзе вы бачылі на сусветным крэдытным рынку такія адсоткі? Дык пра якое фінансаванне нашай сістэмы можна гаварыць? Ну, вось я таму і кажу, што Расія не выконвае дух гэтай дамовы. Па сутнасці, як бы, Расія выбудоўвае свае стасункі з Беларусю не як з хаўруснікам, не як з сяброўскай краінай. Таму гэты тренд мы ўжо назіраем некалькі там гадоў, асабліва вось апошнія 5-7 гадоў. Ну і як бы так будзе і далей. І таму вось тыя зніжкі інтэграцыйныя на нафту і газ, якія мы маем сёння, пакуль што яны захоўваюцца, але ўжо не ў такіх колькасцях, ну, для прыкладу, там
5-7 гадоў у нас зніжка на расійскую нафту была 50%. Зараз 10-25. У 25-м годзе яе наогул не будзе ўжо. І ну, гэта такі тренд, да яго трэба было рыхтавацца. Мы разлічвалі на тое, што неяк мы здолеем гэты тренд перамагчы і дамовіцца з расійскім бокам, але ну, сёння ўжо відавочна, што любая значная эканамічная дапамога беларускай сацыяльна-эканамічнай мадэлі будзе абумоўлена якраз вось гатоўнасцю кіраўніцтва Беларусі ісці на такія стратэгічныя саступкі, якія па сутнасці падрываюць нацыянальны суверэнітэт і незалежнасць. Ну, гэта тое, пад чым Крэмль разумее вось гэтую глыбокую інтэграцыю ў межах саюзнай дзяржавы. Ну вось мы і расшыфравалі, што ж насамрэч азначае гэтае словазлучэнне, паглыбленая інтэграцыя ў межах саюзнай дзяржавы, гэта страта суверэнітэта. Суверэнітэта. Але што я хацеў дадаць. Нават калі б мы і 200, і 300 мільярдаў даляраў атрымалі ад Расіі, самае галоўнае, што Беларусь ніколі не парушала вось гэты дух дамовы. Беларусь ніколі не заяўляла аб тым, што мае намер выйсці з Хаўруса, з Расіі і ўступіць ці ў Еўразвяз, ці ў НАТО. Мы нават спецыяльна абмяжоўваем наш узровень адносін з заходнімі краінамі, і гэта не на карысць сябе. То бок мы таксама несем нейкія страты, але мы ўсё роўна выконваем вось гэты дух саюзнай дамовы. Но пры гэтым, што Расія пачала яе ўжо як некалькі гадоў відавочна парушаць. Арсеній, мне ўсё ж таки цікава, добра, мы тут разабраліся з усёй такой падаплёкай гэтага пытання, але мне цікава, што зараз здолее сказаць Лукашенко, якія аргументы знайсці, каб вот неяк перайграць сітуацыю на сваю карысць. Я маю на ўвазе вот сустрэчу будучую, якую ён чарговы раз праанансаваў, сустрэчу з Пуціным. Вот зараз мы чуем ізноўку Лукашенко кажа, што мэта Расіі інкарпараваць Беларусь у свой склад. Але ж вот пра гэтую інкарпарацыю, якая нам пагражае, і вы казалі ўжо не адзін раз, ужо, напэўна, з 15-го года размова пра гэта ідзе. То што рабіць? Вот зараз якім шляхам ісці, каб гэтага пазбегнуць? Калі нават Лукашенко гэта зразумеў, значыць, ён павінен нейкія аргументы знайсці, каб вот гэтага пазбегнуць. Ну, я скажу так. Для нас сёння самая галоўная задача зразумець, ці магчыма нейкая кампенсацыя за падаткавы манёвр у расійскай нафтавай індустрыі, ці магчыма нейкія зніжкі на газ без такіх стратэгічных саступак. І мне здаецца, што на самой справе зараз у нас ёсць нейкі калідор магчымасцяў, каб на наступны год пэўныя саступкі з боку Расіі атрымаць. Але гэта толькі на наступны год. Гэта звязана з тым, што Расія зараз занята ў тым лікам украінскім фактарам, і пакуль што там ідзе не ўсё па плану з-за таго, што было ўведзена военное становішча, і як бы зараз абвастраць сітуацыю з Беларусю можа быць як бы Расіі і не зусім карысна. Таму, хутчэй за ўсё, тут мы бачым такую рэфлексіўную гульню, як кажуць, што то бок Масква дасылае сігнал, потым Александр Лукашенко таксама вось і праз гэтую прэс-канферэнцыю з удзелам расійскіх сродкаў масавай інфармацыі як бы падкрэслівае, што калі мы не здолеем дамовіцца з Пуцінам, то гэта будзе вельмі сур'ёзная дыра у фундаменце беларуска-расійскай інтэграцыі. Мне здаецца, што такія аргументы яны ўжо не працуюць.
І калі Расія як бы пайшла на тое, каб атакаваць сяброўскую краіну ваенным шляхам, я маю на ўвазе Украіну, у 2014 годзе, то нічога яе не спыніць дзеля таго, каб жорстка як бы прымусіць Беларусь да вось гэтых стратэгічных саступак. Але гэта вось якраз сярэднетэрміновы выклік для Беларусі. Гэта якраз выклік на наступны год, то бок там больш пад канец наступнага года. Мне здаецца, што у нас яшчэ ёсць магчымасць знайсці вось гэтыя нейкія такія кампрамісныя рашэнні і ну паглядзім, як пройдзе гэтая сустрэча паміж Пуцінам і Лукашенко, і ці ввогуле яна адбудзецца, бо пакуль што не зразумела. Ну, Лукашенко сцвярджае, што будзе, і вот, дарэчы, ўсё ж таки толькі што мы гаварылі пра тое, што Лукашенко сказаў, што вот Расія хоча інкарпарыраваць Беларусь у свой склад. Зараз вот толькі што стала вядома яшчэ адна яго заява. Ну, пра гэта ён не адзін раз сказаў, але зараз на фоне таго, што адбываецца, яна гучыць мэтанакіравана, скажем так, дакладна цытую: «Для нас, запомніце, святое – гэта суверэнітэт». Гэта незалежнасць. Я ж лічу, што абсалютна незалежных дзяржаў няма, тым не менш незалежнасць. Вот Лукашенко усвядоміў, што толькі незалежнасць, трампліна ў Крэмль не будзе, там лавіць няма чаго, станавіцца прэзідэнтам, ну, так бы мовіць, там, Чечні, образна кажучы, яму таксама не хочацца беларускай Чечні, калі ёсць незалежная дзяржава. Калі ўсё ж такі Крэмль будзе настойваць на вот гэтым варыянце Пуціна 6 абласцямі ў склад, там, альбо адным суб'ектам і гэтак далей, а мы не пойдзем на гэта, якая рэакцыя магчыма? Ну, мне здаецца, як бы, ну, вось ёсць некалькі такіх сцэнароў развіцця падзей. Першы сцэнар — гэта вось такой вельмі сур'ёзны фінансава-эканамічны, военно-палітычны ціск, каб прымусіць Лукашенко саступіць і пайсці на такія вось стратэгічныя саступкі, то бок якія прывядуць да страты незалежнасці і суверэнітэту. І гэтую палітыку мы назіраем апошнія як мінімум 3-4 гады. Гэта такая мэтанакіраваная стратэгія ціску у эканоміцы, у военно-палітычнай сферы, нават у інфармацыйнай. Другі сцэнар, калі вось гэты варыянт не спрацуе, ну, ёсць варыянт нейкіх такіх даволі жорсткіх крокаў з боку Расіі. Гэта сцэнар так званага змену рэжыму. Просто змяніць Лукашенко, паставіць прарасейскага лаяльнага кіраўніка, які будзе паглыбляць гэтую самую інтэграцыю, не звяртаючы ўвагу на страту суверэнітэта і незалежнасці. Ну, тое, што Расія як бы гуляе у такія сцэнары, у змены рэжымаў, мы бачылі на постсавецкай прасторы. Ёсць некалькі такіх выпадкаў, калі паспяхова Расія як бы гэтыя сцэнары імплементавала. Гэта там і Грузія з Бедзінай Іванішвілі ў 2012 годзе, і у 2011 годзе гэта Роза Атумбаева ў Кыргызстане. Потым ну, ёсць трохі іншыя сцэнары, так званы чарнагорскі, напрыклад, дзе Расія проста планавала справакаваць пратэсты і пад іх прыкрыццём, ну, па сутнасці,
знішчыць прэм'ер-міністра Чарнагорыі з дапамогай там спецыяльных узброеных дыверсійных груп. Ну і калі Расія здолела спланаваць такую аперацыю там у Чарнагорыі, то зразумела, што у яе ёсць усе сродкі для таго, каб яе спланаваць у Беларусі, тым больш, што ёсць ускосныя прызнакі, што і такія, што падрыхтоўка такога сцэнара таксама вядзецца. Трэці сцэнар, я не скажу, што ён зараз актуальны, але гэта такі выклік сярэднесрочны. Калі крамлёўскія стратэгіі вырашаць, што Беларусь пачынае вельмі сур'ёзна аддаляцца ад Расіі, у выніку дыверсіфікацыі знешняй палітыкі і сваіх эканамічных сувязяў, бо відавочна, што вось гэтая новая сітуацыя адносінах з Расіяй нас толкае у бок большай дыверсіфікацыі знешняй палітыкі. І вось калі яны палічаць, што заўтра яны як бы страціць кантроль і ўплыў у Беларусі, Беларусь раптам пачне уступаць у НАТО і Еўразвяз, ну як гэта было ў выпадку з Украінай, будзе ініцыяваны ваенны сцэнар, каб спыніць гэты працэс. Тое самае, што было зроблена з Украінай. І пра гэта сёння ўжо нават адкрыта кажуць такія ваенныя эксперты, палітолагі расійскія, якія, ну, я б не сказаў, што яны маргіналы, яны там звязаны з рознымі установамі уладнымі, хтосьці ва універсітэтах працуе, такіх як МГИМО. То бок, ну, відавочна, што як бы Расія занепакоена тым, як забяспечыць свае інтарэсы у Беларусі, і самы лепшы варыянт гэта калі б гэтае забеспячэнне было у рамках саюзнай дзяржавы. Ну і на сённяшні дзень адзіны фактар ці адзіны бар'ер, самы галоўны бар'ер, які не дазваляе паглыбляць гэтую военно-палітычную інтэграцыю ў межах саюзнай дзяржавы, гэта фактар Лукашенка. Ну вот мы прыйшлі до таго, што ўсё ж такі гарант, як бы там ни было. Ну, безумоўна, гарант. Тым не менш, вот, Арсений, на заканчэнне да сённяшняга дню, ну і дакладней, можа быць, заўтрашняга дню, калі Лукашенку трэба нейкія вот аргументы ў адказ на гэтую заяву Медведзева, Козака і гэтак далей даваць. Учора ў эфіры Еўрарадыё Ярослаў Романчук прапанаваў Беларусі увесці такі мараторый на сяброўства, часовы мараторый на сяброўства Беларусі ў саюзнай дзяржаве, у ЕАЭС, да прыкладу, для таго, маўляў, каб нам вот пераасэнсаваць, нешта вот, можа правесці рэферэндум па вот этих дамовах саюзнай дзяржавы і гэтак далей. Наколькі это рэальна? Гэта можа справакаваць той самы трэці сцэнар, які зараз, ну, зусім не актуальны, і ён як бы ўзнікае толькі у перспектыве там 5-7 гадоў, пра што ўжо і пісалі таксама военно-палітычныя эксперты расійскія. То есть мы кажам пра военны сцэнар, так, такіх там зялёных чалавечкаў. Так. Таму, ну, я сказаў бы словамі Александра Лукашенка, што трэба просто пачынаць там зброю раздаваць 7 мільёнам чалавек ужо. Але, на жаль, у нас не так шмат такіх козыраў у размове зараз з Крамлём, бо Масква рабіла ўсё магчымае дзеля таго, каб сваю залежнасць ад Беларусі полностью скараціць, як у военно-палітычнай, так і ў эканамічнай сферах. Ну, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі козыры знойдуцца. Галоўнае, як бы, скарыстацца момантам і, ну, знайсці нейкую кампрамісную формулу
якая не прыводзіць да вось гэтых стратэгічных саступак. То бок па сутнасці гэта значыць, што Беларусь павінна проста ўжо для сябе зразумець вось гэтую новую сітуацыю. Калі мы працуем з Расіяй не як сяброўскія краіны, а як просто партнеры. Дзякуй вялікі. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас, у нас шмат цікавага будзе сёння.